Гэта першы афіцыйны візіт спадара Хірокі Такунага на Брэшчыну у якасці пасла Японіі ў Беларусі, а таму адна з мэтаў візіту дыпламата – знаёмства з рэгіёнам для наладжвання больш цесных кантактаў. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс пазнаёміў госця з сацыяльна-эканамічным развіццём Брэшчыны і выказаў зацікаўленасць у прыходзе ў рэгіён японскага бізнесу. Особенно нас интересует это производство лекарственных препаратов. Мы знаем, что у вас хорошо эта отрасль развита. То, что касается логистики, это железнодорожный, автомобильный транспорт, грузовые перевозки. Мы заинтересованы. Ну, авиационный транспорт, аэропорты, СЕС заинтересованы. Такие крупные проекты мы готовы рассмотреть. Можно рассматривать вопросы машиностроения, которые развиты, конечно, в Японии. У нас есть машиностроительные заводы, это еще остались от бывшего Советского Союза, они сегодня не загружены. Поэтому мы готовы их рассматривать. Асноўная ж мэта візіту японскага дыпламата – перадача медыцынскім установам в обласці медабсталявання, набытага па праграме грантавай дапамогі ўрада Японіі. Старшыня былвыканкама Анатоль Ліс падзякаваў японскаму ўраду за фінансавую дапамогу ў пераадоленні наступстваў аварыі на Чарнобыльскай АЭС і адзначыў, што гэта дазволіла значна палепшыць якасць медыцынскага абслугоўвання насельніцтва рэгіёна. Спадар Хірокі Такунага выказаў меркаванне, што ў перспектыве праграма пашырыцца. Для нас, особенно после аварии АЭС Фукусима-1, как ваш трагический опыт, это не чужое дело. Мы обязательно будем продолжать эту программу, и даже мы хотим расширять. У Брэскай абласной бальніцы адбылася цырымонія афіцыйнай перадачы медыцынскага абсталявання, якое было закуплена ў рамках грантавай праграмы. Гэта новы фібраскоп для правядзення эндаскапічных даследаванняў мочапалавой сістэмы. Дагэтуль абласная бальніца не мела такога абсталявання. Яно пакуль адзінае ў рэгіёне і адкрывае новыя магчымасці аказання медыцынскай дапамогі жыхарам вобласці. Приобретенное оборудование предназначено для категории пациентов урологической патологии и поможет на некоторых случаях на ранних стадиях диагностировать заболевания онкологические или другие доброкачественные заболевания, в основном полостной системы почек, но и мочеточников. И благодаря этому аппарату мы сможем увидеть камни в полостной системе почек, потому что система позволяет окуляр двигать в разные стороны в самой даже почке. Напярэдадні таксама новае медабсталяванне, сучасны апарат ультрагукавой дыягностыкі перададзены Лунінецкай раённай бальніцы. Яшчэ раней па японскім гранце закуплена ультрадыягностычнае абсталяванне для Пінскай цэнтральнай бальніцы і для абласнога эндокринологічнага диспансера. С помощью этого оборудования мы смогли обследовать за это время десятки тысяч пациентов, выявить узловые образования. Также наши эндокринологи смогли пропунктировать, верифицировать диагноз и вовремя прооперировать. Мы надеемся на то, что будет продолжаться дальнейшее совместное сотрудничество, но с японской стороной нам сотрудничать надо, потому что у них очень высокие медицинские технологии, очень высокоточная медицинская техника, и мы надеемся на продолжение данного вида сотрудничества. Программа грантавай дапамогі ўрада Японіі «Карані травы» дзейнічае ў Беларусі з 2004 года. За гэты час рэалізавана 38 праектаў на суму звыш $3 мільёнаў. Людмила Салзна, Юрий Плінда, телерадиокомпания «Брест».